Да, усім прывітанне, я Піліп Шаўроў, актывіст у руху дэмакратычным з 2009 году, і я хачу пагаварыць з вамі пра праблемы беларусаў Польшы, пра то, што нас усіх хвалюе, і паехалі. Такая справа, беларусы Польшы з'явіліся яшчэ ў 90-х гадах, шмат беларусаў эмігравала ў нулявыя, калі польская эканоміка пачала расці. Але самая масавая хваля адбылася пасля 2020 года. Па афіцыйных падліках польскіх уладаў у Польшу прыехала больш 200 тысяч беларусаў. Все атрымалі польскія дакументы. Польша вельмі лагодна ставілася да беларусаў. Больш 95, здаецца, процентаў атрымлівалі статусы, скажем, палітычнага уцікацтва, міжнароднай абароны. Гэта высокі процент. Але, я думаю, мы все разумеем, што большасць гэтых людзей яны былі не палітычнымі. То бок фактычна гэта былі эканамічныя мігранты, можа быць, іх было нават 80%. Все прыязджалі, легалізоўваліся, але эміграцыя гэта складанае выпрабаванне для чалавека, і на жаль, шмат нашых суайчыннікаў пачалі займацца нелегальным бізнесам. То бок хтосьці пачаў гандляваць наркотыкамі, хтосьці проста пачаў парушаць закон, ездзіць п'яным за старном аўтамабіля. І цягам апошніх месяцаў мы бачым, што у польскіх медыа з'явілася вельмі шмат навінаў, што беларус парушыў заканадаўства тут, збіў кагосьці на машыне, альбо гандляваў наркотыкамі, асабліва буйным памеры. Гэта все навіны, яны врэшце рэшт прыводзяць да, скажем, павелічэння негатыўнага стаўлення да беларусаў у суме з міграцыйнай атакай, которая адбываецца на мяжы. І пры гэтым, пры ўсім, офіс Ціхановскага, як наш палітычны суб'ект, ён не збіраецца нічога рабіць. То бок яны проста ходзяць па гей-парадам, нейкія арганізоўваюць фейкавыя імпрэзы, вечарыны, па факту нічога не робіцца. Яскравы прыклад гэта, калі Латушка прыязджаў ва Ўрослаў, абяцаў беларусам, што, скажем, вырашыць пытанне з дакументамі, нічога не было зроблена, побыты як там разглядаліся па нейкім касмічным тэрмінам, так і працягваюць разглядацца. Недавно вызваліўся Ціхановскі, сфотаграфаваўся разам са Светланай з прэзідэнтам Польшы, ужо былым Анджэем Дудай, і нічога больш, і Польша, яна ўжо змяняе стаўленне да беларусаў. Напрыклад, калі знікла агентка КГБ Анжэліка Мельнікава, Польша пасля гэтага адразу спыніла ўсялякае супрацоўніцтва з каардынацыйнай радай. То бок яны пра гэта заявілі публічна, каардынацыйная рада, і зараз ніякіх кантактаў паміж беларускай апазіцыяй пад назвай каардынацыйная рада і польскім сеймам, это парламент, не адбываецца. Далей будзе толькі горш, і беларуская апазіцыя, яна абсолютно безадказная. Так званыя дэмакратычныя сілы, мы бачым яшчэ адзін кейс, гэта беларускі гаюн, па якому былі затрыманыя сотні людзей, у тым ліку некалькі маіх асабіста знаёмых, і што? Ніякай адказнасці ніхто не панёс. То бок ёсць толькі пустыя словы, нейкія пустыя дэкларацыі, салідарнасць з ЛГБТ, месяц талерантнасці так званай, але гэта не вырашэнне нашых праблем. Цяпер пераходзім да наступнага блока, што можна рабіць. То бок, што вы як беларусы, што вы можаце рабіць з гэтай всёй сітуацыі. Першае, вы можаце агучваць свае праблемы. То бок у вас у кожнага ёсць соцсеткі, пішыце звароты, пішыце відосы са сваімі праблемамі, агучвайце свае гісторыі, агучвайце свае праблемы, свае пытанні да беларускай апазіцыі. То бок Ціхановская, Латушка, дзесна рады. Калі вы будзеце маўчаць, яны нічога не будуць рабіць. То бок трэба іх пастаянна дзёргаць, публічна дзёргаць. Яны ўжо не рэагуюць на нейкую непублічную крытыку, як было некалькі гадоў таму назад. То бок цяпер толькі публічна, толькі канкрэтныя пытанні і патрабаванне адказу. То бок налажвайце гарызантальныя сувязі. Калі ёсць такая праблема, як у вас яшчэ у нейкай колькасці людзей, аб'ядноўвайцеся в структуры, выбірайце кіраўніцтва і записывайте відосы, агучвайце праблемы. Гэта першасны этап. То бок далей ужо ідзе нейкі вулічны этап, але пра гэта трэба гаварыць пазней. То бок спачатку трэба канкрэтна вертыкальная іерархія, з кім мы будзем гаварыць. То бок каб гэта былі людзі адказныя, тыя, которые,
скажем, валодаюць польскай мовай, тыя, которые ведаюць мясцовыя законы, і тыя людзі, которые гатовы стаяць, скажем, до конца за інтарэсы беларусаў. То бок тыя, которые при першым націске, скажем, кагосьці там умоўна там пан паліцыянт падышоў і сказал: ну, типа, чувак, типа, а ну-ка адыдзі адсюль, да? І гэта людзі, яны просто здрадзяць першыя, і мы ўжо бачылі, да, фактычна офіс Ціхановскай, яны вось пераўтварыліся ўжо ў такіх здраднікаў, которые абмежавалі сваё кола цікаўнасцяў, скажем, нашымі інтарэсамі да мізара. То бок ім нічога не цікава, акрамя карцінкі, каб там хтосьці прыйшоў на канферэнцыю, там на іх акцыю, все астатнія праблемы яны не вырашаюць. Вось, таму думаем, аб'ядноўваемся, таксама ставім падабайкі, і я думаю, яшчэ будуць відосы выходзіць, будзем трымаць кантакт і вырашаць нашы праблемы разам. Калі мы іх не будзем вырашаць, ніхто за іх нас не вырашыць. І жыве Беларусь!